Водкой надо не только руки мыть, но, наверное, и в день 40-50 грамм в пересчете на чистый спирт травить этот вирус. Неўзабаве пасля Чарнобыля прэм'ер-міністр СССР Мікалай Рыжкоў хваліў беларусаў. Ён казаў так: «Вось была ў мяне украінская дэлегацыя, украінскія кіраўнікі, 3 гадзіны наматывалі кішкі, і гэта ім дай, і тое ім дай, агалілі весь бюджэт. А вось беларусы малайцы. Я ў іх пытаюся: ну а вам чым дапамагчы? А нічым, адказваюць беларусы. Мы самі справімся». Ну, як вядома, праз нейкі час давялося прасіць і беларусам. Але час гэты быў страчаны. Некалькі тыдняў Александр Григорович заяўляў, што ніякага каранавіруса не існуе. Вы бачыце каранавірус? І я не бачу. А калі хто бачыць, хай лечыцца гарэлкай, казаў ён. Краіны куды багацейшыя, чым Беларусь, звярталіся па міжнародную дапамогу, а з Менска ў Пекін лецелі самалёты з маскамі. Час быў страчаны. І вось сёння з Віцебску прыйшла сумная вестка: ад каранавірусу памёр актор Віктор Дашкевіч. І сёння ж стала вядома, што Беларусь афіцыйна звярнулася ў міжнародны валютны фонд па дапамогу, просяць $900 000 і яшчэ $1 300 000 дадатковыя ўрад Злучаных Штатаў Амерыкі. Але трэба болей, трэба значна болей. І, магчыма, Вашынгтон выдзеліў бы болей, магчыма, і выдзеліць болей, але не сёння. Бо сёння ў Вашынгтоне чытаюць свежы выпуск газеты «Вашынгтон-Пост», дзе пішуць, што Лукашенко заяўляе, што ніякага каранавірусу няма, гэты псіхоз, а псіхоз трэба лічыць гарэлкай. А на гарэлку міжнародны валютны фонд дапамогі не выдаткоўвае.